Дэпутат і арганізатар праўладных імпрэзаў у вышуку паводле справы аб карупцыі і цяпер хаваецца за мяжой. Небяспека на дарогах і кантроль перад пачаткам навучальнага года. Імперскі помнік у Гомлі і мокры рэйтынг беларускіх гарадоў ад сіноптыкаў. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў чацвярга 20 жніўня на Белсаце. Пачынаем. Быў лаяльны дзейным уладам, а цяпер трапіў у апалу. Дэпутата Магілёўскага гарсавету Александра Лаўрыновіча абвясцілі ў вышук. Арганізатара праўладных імпрэзаў і праектаў, у тым ліку марафон адзінства і фабрыка блогераў, падазраюць у карупцыі. Сам жа ён цяпер за межамі краіны, паведаміла выданне «Зеркала». 37-гадовы Александр Лаўрыновіч з'явіўся ў базе вышуку Міністэрства ўнутраных справаў яшчэ ў красавіку. Паводле крыніцаў «Зеркала» дэпутат трапіў у поле зроку сілавікоў праз арганізацыю івентаў у Берасці, а сума ў справе перавышае 200 000 рублёў. Маўляў, Лаўрыновіч манапалізаваў грашовыя імпрэзы ў абласным цэнтры, а сваю пасаду выкарыстоўваў дзеля прыкрыцця махінацыяў. Суразмоўца журналістаў паведаміў, што маёмасць дэпутата арыштавалі, аднак незалежнага пацверджання гэтых звестак няма. На пытанні «Зеркала» Александр Лаўрыновіч не адказаў. Супрацоўнікам полацкай міліцыі ўдалося аператыўна знайсці віноўніка смяротнага ДТЗ, якое адбылося ў ноч на 18 жніўня. Тады на трасе Обаль-Полацк, паблізу вёскі Баяры, легкавік збіў 45-гадовага пешахода. Той ад траўмаў памёр на месцы, а кіроўца аўта уцёк з месца трагедыі. Несмотря на попытку избежать ответственности, ночное время и отсутствие очевидцев, правоохранителям удалось установить личность виновного в кратчайшие сроки. Им оказался 50-летний животновод местного сельхозпредприятия. Он был оперативно задержан по месту жительства и доставлен в Полоцкий РОВД. На данный момент мужчина дает признательные показания и полностью раскаивается в содеянном. Як дадалі міліцыянты, вінаваты ў ДТЗ раней ужо тройчы быў пакараны за кіраванне аўтам у нецвярозым стане. У ДАІ нагадваюць, пакіданне месца аварыі ёсць абцяжарвальнымі абставінамі. Калі ў выніку здарэння ёсць пацярпелыя, то такія дзеянні прывядуць да дадатковай крымінальнай адказнасці. Адразу две патэнцыйныя небяспекі на дарозе ўдалося перадухіліць супрацоўнікам ДАІ на Кобрыншчыне. Там цягам толькі аднаго дня затрымалі двух падлеткаў за стырном. Вядома ж, без права кіраваць транспартнымі сродкамі. У вёсцы Хадыніч інспектары спынілі матацыкл «Менск», якім кіроў 15-гадовы жыхар раёну. А ў вёсцы Магдалін узрост кіроўцы бяспраўніка аказаўся значна ніжэйшым. За стырном квадрацыкла KXD быў 11-гадовы хлопчык, які да таго ж яшчэ і перавозіў 7-гадовага пасажыра. У абодвух выпадках бацькі маладых кіроўцаў-парушальнікаў атрымалі штрафы, а транспартавыя сродкі былі дастаўленыя на штрафстаянкі. І яшчэ адна навіна з беларускіх дарог. ДАІ нагадвае, з 25 жніўня айчынныя кіроўцы будуць абавязаныя рухацца ў светлы час дня з уключаным блізкім святлом фараў ці дзённымі хадавымі агнямі. Да 5 верасня ўключна праводзіцца акцыя «Увага, дзеці». Гэту норму нават прапісалі ў беларускіх правілах дарожнага руху. Двойчы на год у пачатку і канцы вялікіх школьных вакацыяў. Уключнае святло робіць аўтамабілі больш заўважнымі, у тым ліку для дзяцей. Большасць сучасных аўтаў абсталяваныя дзённымі хадавымі агнямі, якія найчасцей уключаюцца аўтаматычна. Іх згодна з нормамі будзе цалкам дастаткова. Калі ж вашае аўта іх не мае, ці з нейкіх прычынаў яны не працуюць, не забудзьце ўключыць блізкае святло фараў. Інакш можна атрымаць штраф да 3 базавых велічыняў. Цяпер гэта 135 рублёў. У беларускіх школах з новага навучальнага года з'явяцца 3 новыя факультатывы для першых 9 класаў. Паводле Міністэрства адукацыі праграмы скіраваныя на раннюю профарыентацыю і развіццё практычных навыкаў школьнікаў. Вучняў з 1 да 4 класу ў гульнявой форме навучаць асновам фінансавай кампетэнцыі і бяспечнаму абыходжанню з грашыма. Для 8-класнікаў адкрыць курс «Юны інжынер-фізік» з упорам на эксперыменты і мадэляванне. А для вучняў з 1 да 9 класу зарганізуюць факультатыў па ігры на флейце і блок-флейце. Раней у Мінадукацыі паведамілі, што з 1 верасня 10-класнікаў юнакоў будуць вучыць кіраваць БПЛА. Гэткі 10-гадзінны курс чыноўнікі залучылі ў праграму.
Незадолго до старту нового навучального года Министерство адукацыі запустила гарачую лінію. Звонки пачынаюць прымаць ужо сёння. У ведомстве заклікаюць звяртацца на гарачую лінію як бацькоў і навучэнцаў, гэтак і педагогаў. Чыноўнікі абяцаюць, што ўсе, хто патэлефанаваў, атрымаюць аператыўныя адказы на пытанні, звязаныя з арганізацыяй навучальнага працэсу. Гарачая лінія будзе працаваць да 5 верасня ў будні з 9 да 18 гадзіны з перапынкам з 13 да 14. А Міністэрства жыллёва-камунальнай гаспадаркі прымае скаргі ад маладых спецыялістаў. Пачаткоўцы ў прафесіі цяпер могуць наўпрост заявіць пра кепскія ўмовы ў арэндным жытле. Ведомства адкрыла беспасярэднія каналы сувязі ў сацыяльных сетках. Паведамляць пра побытавыя праблемы можна праз чат тэлеграм-каналу Міністэрства ЖКГ альбо ў дырэкт інстаграм-старонкі. У ведомстве просяць адразу пазначаць дакладны адрас, падрабязна апісваць сітуацыю і далучаць здымкі для хуткага рэагавання. У гістарычным цэнтры Гомля пачалі ўсталёўваць помнік расійскаму генерал-фельдмаршалу Івану Паскевічу. Скульптура з'явіцца каля ракі Гамяюк, у месцы, адкуль калісьці пачынаўся горад. Ініцыявала праект расійскае вайскова-гістарычнае таварыства, а ўзгаднялі макет гомельскія ўлады, піша мясцовае выданне «Штодзень». На месцы будучага манументу ўжо з'явіўся закладны камень. Новы помнік ствараюць на матывы царскай скульптуры 19 стагоддзя, якая стаяла калісьці ў Варшаве. Менавіта Іван Паскевіч камандаваў войскамі пры здушэнні вызваленчага паўстання 1830-1831 гадоў, за што атрымаў тытул князя Варшаўскага. Будучы манумент у Гомлі мае таксама выразны імперскі падтэкст, адзначае выданне. У гарадскім парку ўжо ёсць адна скульптурная кампазіцыя, прысвечаная Паскевічам – «Прагулка з хартамі». У ёй сын фельдмаршала Фёдор, які валодаў гомельскім маёнткам. Дапамога не для ўсіх і не заўсёды. Жыхары Воршы звярнуліся да мясцовых уладаў з просьбаю забяспечыць наданне экстраннай ветэрынарнай дапамогі ў кругладзённым рэжыме. Аўтары звароту падкрэслілі, гаворка не пра адкрыццё дадатковай клінікі, а хаця б пра дзяжурства аднаго доктара па выкліку і адзіны нумар тэлефона. У адказ на зварот прыйшоў ліст ад намесніка кіраўніка мясцовага райвыканкаму. Чыноўнік сцвярджае, што арганізацыя кругладзённай дапамогі хатнім гадаванцам цяпер, цытата, немэтазгодная. Нейкіх разлікаў ці статыстыкі начных экстранных зваротаў на ветэрынарную дапамогу, вядома ж, прыведзена не было. Разам з тым, прадстаўнік аршанскага райвыканкаму параіў жыхарам свайго раёну у неадкладных выпадках вазіць гадаванцаў у Віцебск. Абласны цэнтр месціцца на адлегласці больш як 80 кіламетраў ад Воршы. Да канца жніўня яшчэ амаль 2 тыдні, а ў некаторых беларускіх гарадах ужо перавышаная месячная норма ападкаў. Своеасаблівым мокрым рэйтынгам падзяліўся Белгідрамет. Прадказальна лідаруе з вялікім адрывам горадня. У першы дзень жніўня гіганцкая залева адразу прынесла туды палову месячнай нормы ападкаў. Агулам жа за першыя 18 дзён на абласны цэнтр выпала 72 мм дажджоў ці 126% ад нормы жніўня. Амаль на чвэрць норму перавысіў і Ваўкавыск. Вышэй за месячныя паказнікі ўжо сягнулі ападкі ў Віцебску, Лепелі і Верхнядзвінску. Дабрацца да лідараў мокрага рэйтынгу некаторыя беларускія гарады змогуць ужо сёння. Сёння такі прагназуюць ападкі на большай частцы тэрыторыі краіны, месцамі моцныя залевы. Незвычайны падарунак на вяселле. Беларуска зрабіла сябрам да гэтай важнай падзеі дыван з грошай. На гэта ёй спатрэбіліся 4 дні, больш за 1000 рублёў у 5-рублёвых купюрах, а таксама плёнка з будаўнічай крамы і, вядома ж, скотч. Што ў выніку атрымалася? Глядзім разам без каментара. Больш інфармацыі, як заўсёды, у вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсата 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.